ну, наприклад, тут у тэатры з роварыстаў такіх, якія ездзяць сапраўды амаль штодзень, застаўся толькі я. А ў Менску ровар у мяне з'явіўся 10-12 год таму, не толькі ў мяне першы зрабіў ровар. Тады раварыстаў у Менску амаль што не было. І быў такі Лёша, які рабіў для нас такія ровары з амерыканскіх, ангельскіх, якія такія бэушныя былі. Там рамы ад аднаго ровара, там колы ад другога, там абсталяванне Шымана. Вось ён зрабіў мне, Анатолію Кату і Олегу Гарбузу. І мы каталіся па Менску. Яшчэ на спектакль ехаць на ровар нармальна, з Каменнай горкі. А ўжо са спектакля не заўсёды ёсць імпэту і там сілы, таму што калі спектакль складаны. І тут я прыдумаў, што трэба набыць складнік, ну, складны ровар. Ты пачынаеш раніцай, у цябе там нейкія праблемы, ты нават не хочаш ехаць на працу, але трэба, ты сядаеш на ровар, уключаеш якую-нибудь музыку, і праз 5 хвілінаў ты іншы чалавек. Я вельмі паважаю аўтамабілістаў, ведаю, што там ёсць свой асаблівы кайф, у мяне шмат ёсць сяброў, але ровар гэта такая... Я ўжо казаў, што гэта свабода, і свабода ад таго, што ты не... Па-першае, ты не ў памяшканні, а ты побач з людзьмі, ты бачыш нейкіх прыгожых людзей, ты можаш у любы момант спыніцца, ты можаш заехаць куды ты хочаш, гэта не важна, якая дарога, абсалютна. На двор'е ёсць там непрыемныя нейкія моманты, калі там дождж, ці там нейкая такая юзаная дарога там пасля дажджу і не вельмі зручна ехаць. Але ты гэта як нейкая перашкода, якую ты перамагаеш, і гэта зноў яшчэ адна прыступка да такога стану, як шчаслівы чалавек. Там, калі корка, то ты стаіш і павінен цярпець, а роварыст глядзіць на гэтых аўтамабілістаў з усмешкай, едзе далей і аб'язджае іх. Мне цікава, колькі кіламетраў я праехаў, там, за які час. Мне проста класна, што я еду. Калі ты едзеш на ровары, ты ж ужо пазітыўны. І усе перашкоды, яны ўспрымаюцца, і нават той дождж, гэта як, ну, падарунак. Калі чалавек нешта перамагае, ён, я ж казаў, ён становіцца трошкі яшчэ больш шчаслівым. Адрэналін, опять же. Магу ўвогуле, зараз, калі у мяне складны ровар, я яго складваю і заходжу з гэтым роварам у краму.
спакойна. Ужо людзі нармальна рэагуюць. Мне пускаюць у метро з гэтым роварам, у любы грамадскі транспарт. Калі там заспеў мяне дождж, я не буду там чакаць у якую-нибудь кавярню. А можа і перачакаю, а можа сяду ў аўтобус і забягу ў метро з гэтым роварам і паехаў далей. Ты мабільны становішся, ты вельмі шмат можаш цікава паглядзець. Напрыклад, калі мы зараз былі на гастролях у Францыі, я браў з сабой ровар, я пабачыў на адсоткава, можа, 70 ці 80 больш, чым мае калегі. 5 дзён у Нанце, і я пабачыў усе палацы, якія там былі вакол, нашы не пабачылі ніводнага. А я яшчэ з'ездзіў у Ліду да мамы 170 кіламетраў за адзін дзень. Ехаў я 12 гадзінаў там з перапынкамі. Калі я прыехаў, она сядзела з суседкамі, я пад'язджаю, она кажа: «Сынок, ты што, на ровары з Мінску прыехаў?» Я кажу: «Так, мама». «Ой, я пошла домой». Ну вось, карацей, вось што атрымалася. Калі пайду на пенсію, з'еду ў якую-нибудь Гішпанію і буду ў цэнтры Мадрыда круціць такія ровары і проста рабіць шчаслівых людзей, ну і трошкі капеечку буду зарабляць. Чым больш людзей перасядзе на гэтыя ровары, тым лепшым будзем жыць. Тым меней будзе корак на дарогах, ну і не такое будзе бруднае паветра. І больш шчаслівых людзей будзе. У гэтым я ўпэўнены на сабе праверана.